Я маліўся, і было дадзена мне зразуменне. Я заклікаў, і сышоў на мяне дух мудрасці. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале мы, як заўсёды, разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі ў выглядзе самых розных выклікаў. Вялікі дзякуй усім тым, хто падпісаны на гэты канал, хто не падпісаўся. Зрабіце гэта прама цяпер. А таксама дзякуй вам, хто з'яўляецца спонсарам гэтага канала, бо дзякуючы вашай фінансавай падтрымцы мы можам разам ствараць гэты, я лічу, добры кантэнт і запатрабаваны. Да таго ж, сябры, сёння мы разважаем пра мудрасць. Мудрасць – гэта дар Божы. І як жа гэты дар неабходны сёння для кожнага з нас у Беларусі дзеля таго, каб мы маглі выйсці з той крызіснай сітуацыі, якая ўтварылася у нашай краіне. Не сустрэў я аніводнага чалавека у гэтым свеце, які хацеў бы быць дурнем або дурніцай. І не сустрэў таксама такіх, якія лічаць сябе такімі. Безумоўна, калі гэта не значыць таксама, калі умоўна зрабіць такое апытанне, ці хтосьці хацеў бы быць мудрым, адразу ўсе адкажуць так, некаторыя, можа, з такой унутранай сціпласці прамаўчаць, а можа, хтосьці ўжо унутрана і лічыць сябе такім мудрым чалавекам. Дай Божа, каб мудрых было як мага больш. І вось пытанне, як жа стаць мудрым і не раздзяліць нам лёс дурняў? Біблія ў кнізе мудрасці Сіраха у раздзеле 1, у вершах 1 і 5 кажа такія словы: «Усякая прамудрасць ад Господа, крыніца прамудрасці – слова Усявышняга». Мудрасць у слове, а гэта слова мае быць словам праўды. І гэта ісціна нязменная. Яна не залежыць ні ад чалавека, ні ад яго хвейных перакананняў. Мудрасць у слове, а словам павінна быць слова праўды. Бог, якога прапаведуе хрысціянства, не ёсць Богам нямым Богам, Богам маўчуноў. Бог прамаўляе, і ў гэтым ён пераконвае, што ў гэтым ёсць мудрасць. Слова Божае, як слова праўды, прагучала ў асобе Хрыста. Евангеліе паводле святога Яна ў 1 раздзеле, верш 14 кажа: «Слова стала целам». А як Бог не нямы, як Бог мае слова да чалавека, то і чалавек не павінен быць нямы. І чалавек павінен гаварыць слова, але слова праўды. Слова чалавека, якое гучыць у імя Господа, яно таксама ёсць словам, якое змяняе гэты свет. Яно прыносіць плён. Чаму? Таму што аўтар да габрэяў тлумачыць у раздзеле 4, верш 12 кажа: «Слово Божае, яно жывое і дзейснае, вастрэйшае за меч двусечны». Бачыце, слова не ёсць словам пустым. Кажу аб гэтым і лаўлю сябе на такой думцы, як жа шмат сярод нас, беларусаў, ёсць тых людзей і хрысціянаў, якія хаваюцца за маўчаннем. А калі гаворка ідзе пра праўду, хаваюцца за такім пілатавым пытаннем: а што ж такое праўда? Вось праз такі падыход да праўды яны ставяць пад сумнеў наогул існаванне праўды. Маўляў, невядома, што такое праўда, і невядома наогул, ці яна існуе, гэта праўда. А калі так, то лепш можа не гаварыць. Лепш можа прамаўчаць, прамаўчыш, цалейшым будзеш. І ведаеце, гэта такі самы падман. Маўчун
просто не мае смеласці пакінуць усё і пайсці за Христом. Христос у Евангелии паводле святого Марка у раздзеле 10, 21 прапануе маладому чалавеку вось акурат, каб наследаваць валадарства Божае, усё пакінуць і за ім пайсці. Як гэта ўсё павязаць, слова праўды і пайсці за Христом, пэўныя страхі. Усё тлумачыцца вельмі проста. Вось рэакцыя маўчуноў і тых сумневаючыхся, якія не ведаюць, што такое праўда і калі варта гаварыць, калі не варта гаварыць, тлумачыцца да болю проста. Маўчун ці той, хто хаваецца за прыгожым пытаннем, а што ж такое праўда, усяго толькі не адважваецца згубіць сваё утульнае жыццё. Тое, што назбіраў, тое, што мае, а не жадаючы гэтага згубіць, вось ён вырашае лепш прамаўчаць. Ці гэта мудра? Вельмі сумнеўна. Чаму? Таму што ён і так гэта жыццё пакіне без сваёй волі, а калі прыйдзе час пакідаць гэта жыццё, ніхто ў яго не будзе пытацца, ці ён хоча яшчэ крыху пажыць, ці ўжо дастаткова яму жыць на гэтым свеце. Бог не спытаецца ў нас. Ён жыццё даў, ён у свой час жыццё і заберыць. Таму сапраўды такі падыход маўчуноў не ёсць мудрым падыходам. Гэта не ёсць жыццёвая мудрасць. Там, дзе ёсць мудрасць, маўчання няма. Хтосьці запярэчае і нагадае словы народнай мудрасці. Бо у народзе так гаворыцца: маўчанне золата. Гаворыцца. А хтосьці скажа: ну, а як жа вось быць са словамі са Святого Пісання, з кнігі Йова? Бо ў раздзеле 13, у вершы 5, нават мудры Йоў, дасведчаны Йоў кажа: о, калі б толькі вы маўчалі, гэта было б залічана вам у мудрасць. Ён што, памыляўся Йоў? Не, Йоў не памыляўся. Але да маўчання ён заахвочваў тых, хто спачатку салгаў і хто гаварыў неправду. А таму, калі гаварыць ці вось хлусіць ці прамаўчаць, то лепш, конечно, прамаўчаць. Не трэба хлусіць. Не кожнае слово ёсць словом мудрасці. Я ўвесь час скажу, што мудрасцю ёсць слова праўды. А калі вось хочаш хлусіць, то лепш бы прамаўчаў, лепш бы не казаў. І тады, згодна з логікай Йова, здаўся б для кагосьці мудрым. Але не ў вачах Божых. Бо Бог у сваім слове пра мудрасць кажа так, што мудрасць пазнаецца ў слове. Гэта з кнігі мудрасці Сіраха, раздзел 4, верш 28. Каб пазнаць мудрасць, то не маўчаць надо, а трэба сказаць слова. А вось аўтар кнігі прытчаў кажа так, што з вуснаў праведніка крынічыць мудрасць. Але ж прыгожа, да? З вуснаў праведніка крынічыць. Гэта значыць, што вусны праведніка ёсць крыніцай мудрасці. Каб мудрасць праявілася, павінны гучаць словы, не праз маўчанне мудрасць. Не, абсалютна не. Але пра слова праўды. Так што рабіць, каб атрымаць мудрасць? Аўтар кнігі мудрасці кажа так, даслоўна, як я працытаваў на самым пачатку. Гэта былі словы з кнігі мудрасці, раздзел 7, верш 7. Я маліўся, і была дадзена мне разуменне. Я заклікаў, і сышоў на мяне дух мудрасці. Вынікае, што мудрасць – гэта дар Божы, і гэты дар можна вымаліць у Бога. Бог дае гэты дар. Бог дае дар не толькі прыгажосці, але і дар мудрасці таксама прасіце, і будзе вам дадзена. Гэта таксама словы Божыя.
Як пісаў апостол Павел з турмы, з вязніцы, ён таксама сядзеў у вязніцы, бо шмат гаварыў словаў праўды, і за гэта быў пасаджаны ў турму. Так вось ён, пішучы пасланне да эфесцаў, прагадываў, што дні ліхія, гэта ў раздзеле 5, верш 16, бо складаны час, дні ліхія. А ў раздзеле 4 свайго паслання захвочваў хрысціянаў стаць новымі людзьмі. Да? Вось мы кажам пра новага беларусаў, а гэта нічога новага абсалютна, это вось па-божаму. І апостол Павел захвочваў апрануцца ў новых людзей. І даслоўна яшчэ ў раздзеле 4, вершы 25, захвочваў: таму, адкінуўшы хлусню, гаварыце праўду кожны бліжняму свайму. А ў раздзеле 5, вершы 15 працягваў: глядзіце, хадзіце асцярожна, будзьце не як неразумныя, а як мудрыя. А таму няхай сабе ніхто не робіць ілюзій праз тое, што ў сённяшнія дні калі паўсюдна прысутнічае хлусня і беззаконне пануе, калі прамаўчыць, некаторыя думаюць, то будзе хітрэйшым за іншых і мудрэй будзе выглядаць. Не, гэта ілюзія, гэта самападман. Не хочаш быць дурнем ці дурніцай, пачынай казаць слова праўды. Праз гэта слова мы зменім сваё жыццё, мы зменім нашу Беларусь, мы зменім свет. А кожны з нас праз тое, што пачне казаць слова праўды, станець сапраўдным мудрацом. Вось так, сябры, даслухалі да канца? Стаўце падабайкі, пакідайце каментары, дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках. І мы зноў з вамі у будучым сустрэнемся на гэтым YouTube-канале. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь, з Богам, будьце мудрымі.